Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я Тацяна Абрамович. У эфір навіны час мясцовы сёння ў выпуску. Каля 980 тысяч жыхароў Мінскай вобласці прайшлі поўны курс вакцынацыі супраць каранавіруса. У цэлым па рэспубліцы прышчэплена 68% насельніцтва. Яркія эмоцыі, крэатыў і дружба выхавацелі з педагагічнага студатрада імя Данііла Казакевіча заступілі на другую змену ў аздараўленчы дзіцячы лагер «Івалга». 140 год з дня нараджэння імя Янкі Купалы. Рэспубліканскае свята паэзіі, песні і народных рамёстваў сабрала ў вязанцы гасцей з усёй краіны. 68% беларусаў, а гэта амаль 6 мільёнаў 400 тысяч чалавек, прайшлі поўны курс вакцынацыі супраць каранавіруса. Аб гэтым паведаміла Міністэрства аховы здароўя. У лідарах сталіцы ў Мінску прышчэплена больш за 1 мільён 250 тысяч жыхароў. А ў сталічнай вобласці колькасць прышчэпленых набліжаецца да 1 мільёна. Дзве дозы вакцыны атрымалі каля 980 тысяч чалавек. Таксама ў Міністэрстве аховы здароўя паведамілі, што адну дозу вакцыны атрымалі каля 150 тысяч падлеткаў ва ўзросце ад 12 да 17 гадоў. З іх больш за 142 тысячы прайшлі поўны курс вакцынацыі. Працягваецца і бустерная вакцынацыя насельніцтва. Ахоп па рэспубліцы зараз складае 14,5%. Паводле ацэнак экспертаў, чарговая хваля захворвання COVID-19 наступіць у канцы жніўня, пачатку верасня. Практычна ва ўсіх рэгіёнах краіны пачалі прымаць заяўкі для аказання дапамогі ў падрыхтоўцы дзяцей да школы. Аднаразовую матэрыяльную дапамогу да новага навучальнага года могуць атрымаць сем'і, якія выхоўваюць 3 і больш дзяцей незалежна ад даходу сям'і. На кожнае дзіця школьніка выплачваецца 30% бюджэту пражытачнага мінімуму, які дзейнічае на 1 жніўня бягучага года. Як паведаміла Міністэрства працы і сацыяльнай абароны, летась рознага віду дапамога на падрыхтоўку дзяцей да навучальнага года была аказана на суму больш за 27 мільёнаў рублёў. Аднаразовую матэрыяльную дапамогу атрымалі 110 тысяч шматдзетных сем'яў. Сярэдні памер выплат у цэлым па рэспубліцы склаў 71 рубель. Акрамя таго, у ліпені-жніўні па ўсёй краіне пройдуць дабрачынныя акцыі кірмашы, якія арганізоўваюць тэрытарыяльныя цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва, дабрачынныя фонды і грамадскія аб'яднанні. Яркія эмоцыі, крэатыў і дружба. Многія школьнікі стараюцца адпачыць летам у лагерах з кругласутачным знаходжаннем. І не толькі адпачыць, але і знайсці новых сяброў, навучыцца чаму-небудзь карыснаму, паказаць свае таленты ў розных конкурсах. Выхавацелі з педагагічнага студатрада імя Данііла Казакевіча вось уже не першы год адпраўляюцца ў Івалгу, каб ажыццяўляліся дзіцячыя мары. Тэму працягне наш карэспандэнт. Адпачынак у загарадным лагеры – гэта заўсёды асобная гісторыя для кожнага з дзяцей. А калі хочацца сюды вяртацца яшчэ і яшчэ, то можна, будучы ўжо студэнтам, прыехаць на практыку ці ўладкавацца выхавацелем. Даша Душкевіч, Трафім Канапелька і Яна Тышкевіч калісьці прыязджалі ў Івалгу пастаянна, а зараз уже і самі ўпраўляюцца з рознаўзроставымі атрадамі дзяцей і падлеткаў. С самого начала я чувствовал, что здесь мое место, мне здесь нравится всегда, и здесь сформировалась какая-то вот семья, какой-то круг общения, с которым я общался на протяжении долгих лет. И потом в один момент мы решили, а поедем в Иволгу вожатыми. Вы согласились. Сначала были переживания большие, но потом мы поняли, что действительно классно, правда. Пусть стрессово иногда, но этот весь стресс первый покрывает те эмоции, которые вот мы получаем от детей, от мероприятий, от вообще природы, потому что действительно классно это все. Мы садимся за стол в нашем отряде, обсуждаем, кто-то что-то предлагает, много разных идей, и мы вот как-то сходимся на одной идее, которая всем нравится, и обсуждаем, и придумываем различные конкурсы, мероприятия, концерты. На другой змене ў Івалзе працуе студэнцкі педатрад імя Героя Савецкага Саюза Данііла Казакевіча. Эстафету сваім калегам перадалі юнакі і дзяўчаты з педуніверсітэта імя Танка і Расійскага дзяржаўнага сацыяльнага універсітэта. Выхавацель у лагеры заўсёды працуе ў рэжыме шматзадачнасці, таму ўсе навыкі, набытыя тут, абавязкова спатрэбяцца і пры рабоце ў школе. А свой першы практычны вопыт работы з дзецьмі многія са студэнтаў атрымліваюць менавіта ў Івалзе. Некаторыя ўжо написали заявы на чарговые змены. Спасибо огромное лагерю. У нас свела здесь именно практика.
Мы познакомились с людьми, которые поделились своим опытом и которые помогают нам здесь пройти нашу практику. Раньше в этом лагере я отдыхала, я была ребенком в отряде, а сейчас я уже работаю здесь и очень рада. Когда-то эти ребята были моими воспитанниками у меня в отряде, а теперь мы с ними коллеги. Мы каждое лето рады приезжать в этот лагерь. Здесь мы по-настоящему обрели семью. Конечно, замечательно, что приезжают к нам работать студенты, молодые специалисты. Они заряжают детей своей энергией, своим позитивом. Идет какой-то соревновательный момент, потому что все они творческие ребята, придумывают классные номера, классные мероприятия, тем самым подогревая наших детей. План работы на змену складзены такім чынам, што сумаваць выхаванцам лагера проста няма часу. Касцюміраваная спартландыя, конкурсы відэакліпаў, міс і містер лагера, гульні квесты, еўра і светабачання – усё атрымліваецца, калі побач з дзецьмі крэатыўныя і ініцыятыўныя юнакі і дзяўчаты ў будатрадаўскай форме. Мне нравится, что там молодые воспитатели. Они очень много всякого рассказывают. Они придумывают много всего интересного. Приеду в следующий раз, не факт, потому что экзамены. У нас уже прошло полсмены, и за эти полсмены было очень много мероприятий. Особенно мне понравилось мероприятие по станциям. На это мероприятие мы ходим по станциям и выполняем разные задания, и в конце нас каждый раз ждал какой-то приз или сюрприз. Сегодня мы готовимся к мероприятию клипы. Мы будем показывать какие-то сценки из каких-либо сериалов. Маладыя выхавацелі са студатрада выслухаюць на дзень з дзесятак сакрэтаў ад сваіх выхаванцаў, разбяруцца ў розных сітуацыях, супакояць бацькоў наконт здароўя, харчавання і ўзаемаадносін іх дзяцей з равеснікамі. І ў кожнага пастараюцца адшукаць які-небудзь талент. На тую ж сцэну выходзяць заўсёды ўсе разам. І гэта якраз той варыянт, калі перамагае дружба. Алла Маркелова, Мікіта Гладкоіць, МКТБ. У маладзечанскім рэгіёне падвялі вынікі першага этапа аперацыі «Нелегал-2022». За парушэнне міграцыйнага заканадаўства, у тым ліку парадку уезду-выезду і знаходжання ў Рэспубліцы Беларусь да адміністрацыйнай адказнасці прыцягнуты 16 іншаземцаў. За грубае парушэнне правілаў дарожнага руху ў дачыненні да аднаго замежнага грамадзяніна прынята рашэнне аб высылцы. В рамках проведения операции «Нелегал-2022» с 27 июня по 4 июля сотрудники милиции объединили усилия с другими правоохранительными органами с целью противодействия незаконной миграции. Внимание было уделено вопросам контроля за пребыванием иностранными граждан на территории города и района, также выявление нелегальных мигрантов и предупреждение пресечения правонарушений с их стороны. Значит, с нами совместными усилиями велась комплексная отработка мест наибольшей концентрации иностранных граждан на территории нашего района. То есть это рынки, торговые объекты, вокзалы, гостиницы, общежития, съемные квартиры. Всего, значит, за нарушение миграционного законодательства, в том числе порядка въезда и выезда, а также пребывания на территории Республики Беларусь, нами были привлечено к административной ответственности 16 иностранных граждан. За грубое нарушение правил дорожного движения в отношении одного иностранного гражданина была применена мера принуждения в виде высылки из Республики Беларусь, которая в настоящее время исполнена. Калі вам стала вядома о парушэнні замежным грамадзянінам ці асобы без грамадзянства заканадаўства Рэспублікі Беларусь, вы можете паведаміць аб гэтым у маладзечанскі раус па тэлефонах, якія бачыце на экране 77 16 56, 77 41 55 або 102. Без машины, без грошай. 3 маладзечанкі хацелі купіць аўтамабілі на папулярным сайце куплі-продажу, а ўзбагацілі махляроў на 3500 рублёў. Схема ва ўсіх адна. Невядомы, які быццам бы прадаваў аўто, прысылаў у Viber для пераканаўчасці копію свайго пашпарту і разліковы нумар, на які патрэбна было пералічыць перадаплату, што і зрабілі пацярпелыя. Кішэні махляроў папоўніліся, а свае машыны жанчыны так і не ўбачылі. Спробы звязацца з віртуальным гандляром і вярнуць грошы поспеху не мелі. Цяпер праваахоўнікі ўстанаўліваюць асобы зламыснікаў. Супрацоўнікі міліцыі раюць усім пакупнікам не рабіць перадаплат і пераводаў грошаў незнаёмым людзям і не паведамляць рэквізіты банкаўскіх картаў.
У Беларусі за суткі ў лясах згубіліся 4 чалавекі. Траіх удалося адшукаць, а вось пошукі жанчыны ў Слуцкім раёне працягваюцца. Як адзначылі праваахоўнікі, далёка не кожная такая гісторыя мае шчаслівы канец. Так, на дадзены момант не ўстаноўлены лёс больш чым 40 грамадзян, якія раней згубіліся ў лясах Мінскай вобласці. А на працягу 5 гадоў з 2017 па 2021 у лясных масівах Міншчыны было знойдзена больш за 30 цел памерлых грыбнікоў. У групе рызыкі, як правіла, пажылыя людзі, бо ў іх не заўсёды атрымліваецца арыентавацца на мясцовасці, а з прычыны пажылога ўзросту ў іх можа рэзка пагоршыцца самаадчуванне. Супрацоўнікі міліцыі рэкамендуюць не адпраўляцца ў лес у адзіночку, абавязкова паведаміць сваякам або знаёмым аб меркаваным маршруце і часе вяртання, узяць з сабой мабільны телефон и лейки. В прошлом году в Молодеченский РОВД поступило порядка 5 сообщений об исчезновениях в лесных массивах. При этом всегда удавалось найти заблудившихся. В первую очередь милиция призывает при походах в лес не делать это одному. Лучше всего пригласить с собой попутчика, а то и нескольких. Накануне этого обязательно зарядить мобильное устройство, предупредить родственников, в какую местность вы предполагаете пойти. Лучше всего делать это в знакомом лесу и не заходить в труднодоступные и незнакомые места. Если вы все-таки заблудились, не стоит паниковать. Постарайтесь вспомнить путь, по которому вы шли, разыскать знакомые вам ориентиры. При наличии мобильных устройств незамедлительно сообщить в милицию о случившемся и минимизировать телефонные звонки, но при этом телефон не выключать, это поможет быстрее вас разыскать. Также посоветуйте родственникам преклонного возраста воздержаться от одиночных походов в лес, в том числе те люди, у которых есть проблемы со здоровьем. Перед тем, как отправиться в лес, сотрудники милиции рекомендуют тщательно спланировать свой поход. На рынках актыўна прадаюць першыя грыбы і лясныя ягады, але многія нашы землякі даюць перавагу самастойнаму збору дарункаў лесу. Ці пабывалі маладзечанцы ў гэтым сезоне на ціхім паляванні і наколькі добра ведаюць меры бяспекі пры паходах у лес, даведалася наш корэспондэнт. Собираем грибы, собираем ягоды. В основном ходим в те леса, которые уже знаем. Вот. Ну, как-то не теряемся. Далеко детей не отпускаем от себя. У меня дача в Вилейском районе. Я посещаю лес, очень люблю лес. А как вы думаете, какая основная причина, почему люди теряются в лесу? Ну, я не знаю, это самое элементарное, мне кажется, что нужно, не знаю, как я свой лес знаю, то я вроде бы не теряюсь. Стараюсь, по крайней мере. Остерегаюсь, конечно, ради своей жизни, как говорится. 77 лет, то страшновато одному ходить. Дети чаще всего начинают играть, бегать, и потом, лес большой, им кажется, что все везде одинаково, они потом найдут дорогу, но не находят. Невнимательность, наверное. Ну, а взрослые, я не знаю, наверное, по причине того, что чем больше в лес, как в пословице, идут, грибов много, увлекаются, и в процессе, наверное, тоже так могут заблудиться. Некоторые не ориентируются вообще в лесу, поэтому и теряются, далеко отходят. А вы знаете, как ориентироваться в лесу? Нет, к сожалению, я не знаю. Я так знаю эти тропинки. А вот если далеко, так для меня 3 дерева уже лес. Ориентироваться не знаю, по солнцу, по мху, приметы разные. Помните, как это делается? Конечно, помню. Чтобы не потеряться, во-первых, если ты несовершеннолетний, нужно ходить с родителями. А вот я тоже ходил за грибами с папой. Во-первых, нужно... связи нет в лесу. Нужно знать, откуда ты вошел и когда ты выйдешь. Надо брать с собой мобильные телефоны, наверное. Говорят, одежду такую, чтобы яркая была, чтобы люди могли заметить. Как-то так. Ориентироваться надо немножко уметь. Хотя теперь, скажем, с нашими мобильными средствами, это заходишь в лес, забиваешь свою точку, пошел. И назад можешь вернуться к этой точке. Но если нету этого, то по старинке смотреть солнце. А как это смотреть солнце? Как заходишь, скажем, идешь, заходишь в лес. Если солнце перед тобой, то выходить надо повернуться на... И плюс еще в лесу, как говорится, просеки есть. Вот смотреть, ориентироваться возле просеки, потому что просека всегда, как говорится, выведет тебя на дорогу.
140 год з дня нараджэння Янкі Купалы. Рэспубліканскае свята паэзіі, песні народных рамёстваў з адною думкой аб шчасці Беларусі, прысвечанае юбілейнай даце, прайшло ў вёсцы Вязанка. Традыцыйны форум сабраў гасцей з усёй Беларусі. Чым запомнілася юбілейнае свята, глядзіце ў нашым наступным сюжэце. Месца сустрэчы застаецца нязменным. Каля моста ў Вязанцы, на маляўнічым беразе ракі, па традыцыі хлебам соллю, усмешкамі і музыкай сустракаюць гасцей. Паэты, літаратары, дзеячы культуры і ўсе, хто любіць слова Купалы, штогод збіраюцца, каб аддаць даніну павагі народнаму паэту. Гэты ліпень юбілейны. 140 гадоў таму, у 1882-м, тут з'явіўся на свет Іван Луцевіч, якому ў будучыні было наканавана стаць класікам беларускай літаратуры, адным з самых любімых і вядомых ва ўсім свеце беларускіх пісьменнікаў. Да помніка ляглі кветкі як знак памяці аб вялікім песняры нашага народа. З прывітальным словам да гасцей свята звярнуўся першы намеснік міністра культуры Рэспублікі Беларусь. 2 дні назад урачыстая імпрэза адбылася ў горадзе Мінску. По гэтаму поводу ў горадзе Мінску у скверы Янкі Купалы. І сваё віншаванне удзельнікам гэтага мерапрыемства накіраваў і кіраўнік нашай дзяржавы Александр Григорович Лукашенко. У тым ліку ён адзначыў: для многіх пакаленняў славуты песняр стаў пуцяводнай зоркай, прыкладам бескарыслівага служэння бацькаўшыне. Паэт, драматург, публіцыст. Сваімі творамі ён адкрываў беларусам багацце і прыгожасць роднай мовы, хараство краявідаў, славную гісторыю нашай краіны. Глыбако сімвалічна, што сёлета ў год гістарычнай памяці мы зноў вяртаемся да купалаўскага слова, як носьбіта высокай духоўнасці беларускага народа. Наведалі беларускую Вязанку і госці з Татарстана. За 1500 кіламетраў ад Міншчыны у сяле недалёка ад Казані знаходзіцца музей Янкі Купалы. Менавіта там з лістапада 41-го па чэрвень 42-го жыў народны паэт Беларусі. В татарской, например, литературе такой же Купала есть Габдулла Тукай. Но Габдулла Тукай переведен на 70 языках, а Янка Купала переведен на 119 языках мира. Мировое получил известность, это классика. И я всегда говорю, два поэта, да, как бы Якуб Колос, но Якуб Колос, он более земной поэт, а вот Янка Купала это неземное, такое тонкое понимание, не сразу порой понимает, но тем не менее мы полюбили эту культуру, мы полюбили и это творчество для нас стало близким. И изучая эту культуру, мы стали лучше изучать свою родную культуру, и татарскую, и русскую. На тэрыторыі запаведніка знаходзяцца рэшткі былога маёнтка, дом, свіран, хатка дваровых, стары сад. У пакоі, дзе жыла сям'я Луцевічаў, узноўлены тагачасны інтэр'ер. Рэчы канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, якія і ствараюць атмасферу даўняга побыту, збіралі ў ваколіцах вёскі. У другой частцы хаты размяшчаецца літаратурная экспазіцыя музея, аўтабіяграфічныя матэрыялы, рукапісы, копіі архіўных дакументаў, фотаздымкі і паўсюль радкі з вершаў нашага песняра. Сёння Вязанку ведаюць па ўсёй Беларусі як маляўнічы куток, дзе праводзяцца народныя святы, злёты, фестывалі. Па традыцыі вакол музея разгарнуўся кірмаш рамёстваў. Пакупнікоў хоць адбаўляй, ды і майстры, як заўсёды, пастараліся. На основе белорусской корзины я сделала целую коллекцию корзин под названиями Олеся, Алена, Янина, Журавинка, Куполинка, Станислава, Ганна, Ганулька. Более 20 форм, да, которые представлены на моей выставке «Думкой до солнца» в филиале музея Янки Купалы Акопы. Сами делаем из глины. Ну, я думаю, что это приятно всем будет посмотреть, что-то приобрести. Ну вот, наш товар из глины. Городской поселок Ивенец. Всем хорошего настроения, любить и помнить великого поэта, прекрасного лирика, прекрасного человека, который отдал свою жизнь и свое творчество своему народу. Это, во-первых, от украинцев Белоруссии, от общества «Заповедь». Еще раз всех вас приветствую с праздником.
Свята ў Вязанцы атрымалася сапраўды маштабным. Сотні людзей з'ехаліся з розных куткоў Беларусі, блізкага замежжа. На свята ішлі і ехалі цэлымі сем'ямі. Адны слухалі выступленні паэтаў, іншых вабілі вырабы народных майстроў, трэція з задавальненнем прымалі ўдзел у майстар-класе па вырабе купальскіх вянкоў. Сапраўды атмасферна і каларытна. Такімі ўражаннямі дзяліліся госці. Ехали 4 часа, мы с Витебска сами, в общем-то, так. И запланировали заранее, приехали и очень рады, что сюда приехали, не жалеем. Здесь очень красиво, здесь атмосфера. Здесь такое ощущение, что все говорит о том, что можно что-то писать, о чем-то мечтать, о чем-то думать. Не знаю почему, вот ходишь возле пруда, и других мыслей не возникает. Очень нравится, организованно чувствуется, массовость такая, люди дружелюбные. Может, смотрите, светлые, одежки светлые, красочно, вон, посмотрите, вяночки. Вообще нравится. И знаете, что сегодня за праздник? Да, 140 лет рождения белорусского поэта Янки Купала. А что-нибудь знаете из его произведений? Да, песню. Какую? Куполинка, темная ночка, ты где твоя дочка? Увесь дзень на купалаўскай зямлі гучалі вершы і народныя спевы, такія ж меладычныя, прыгожыя, поўныя любові да сваёй радзімы, як і творы Янкі Купалы. Беларускаму песняру ад песняроў сучасных. Знаёмыя радкі з любімых вершаў прагучалі падчас свята у выкананні салістаў беларускага дзяржаўнага ансамбля «Песняры». Ад прадзедаў спакон вякоў нам засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна нам ласкай матчынай. Вольга Трубач, Мікіта Гладкойць, МКТБ. Пятроў дзень, дзень святых першавярхоўных апосталаў Пятра і Паўла. Свята, якое адзначаецца 12 ліпеня па новым стылі. Яны ўяўляюць сабой як бы два полюса царкоўнай дзейнасці таго часу. Зварот да ўсіх ізраільскага народа, у якім нарадзіўся Хрыстос, і ўсяго астатняга свету. Гэтыя людзі два вялікія свяцільнікі веры. Менавіта ў асноўным праз іх хрысціянства распаўсюдзілася па ўсёй зямлі. Абодва апостала прынялі пакутную смерць. Лёсы іх пры гэтым былі абсалютна рознымі. Пётр, звычайны рыбак, з'яўляўся самым набліжным вучнем Господа. А Павел, які атрымаў бліскучую адукацыю, ніколі пры жыцці Хрыста не бачыў і нават з апосталамі вельмі мала меў зносін. У жыцці кожнага з іх быў пераломны момант, калі яны зразумелі, наколькі далікатная і слабая душа ў кожнага чалавека і як хутка можа адпасці чалавек ад Господа. 12 чэрвеня ў праваслаўных храмах праходзяць літургіі, а прыхажане просяць у апосталаў умацавання ў веры, дапамогі ў пазбаўленні ад фізічных хвароб і пачынанні багаўгодных спраў. Таксама ў гэты дзень заканчваецца і першы летні пост. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм і ў тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.